Вопыт, веды і трапнае вока аматараў ціхага палявання далёка не гарантыя таго, што сабраныя дары лесу бяспечныя і такім чынам прыдатныя для ўжывання ў ежу. Праверыць грыбы на наяўнасць радыенуклеідаў на пах і выгляд нерэальна, а таму адзіна верны шлях – аналіз у лабараторыі. На цэнтральным рынку Брэста прадаўцы лясных дароў ведаюць гэты пункт. Працэдура 10-хвілінная, але абавязковая. Тут у лабараторыі спецыялісты даследуюць пробы грыбоў. Верагоднасць памылкі мінімальная. Радиометр покажет уровень утрымания радионуклеидов у грибах. Превышающих нормы по цезию 137 были превышения действительно по грибам. То есть буквально за предыдущий месяц было забраковано больше, наверное, 10 проб именно по радиации по грибам. Причем в превышении в 2-3 раза выше нормы. Такі тавар на прылаўкі не трапіць, будзе ўдалізаваны. А вось тавар прадаўца і заядлага грыбніка Ніны Михайлаўны цешыць вока і сумненняў у якасці не выклікае. Ёсць талон, праверку дары лесу прайшлі. У нас пушанские грибы, чистые, сказали, очень. Самые чистые. Сколько уже продали? Считали вообще за сезон? Килограммы? Может, килограмм и 500 продала, полтонны, так Ничего сказать. себе. Лисичек было очень много. Поэтому 500 смело. Суседзі па прылаўку таксама збіраюць грыбы ў правераных месцах. У чысціні сваіх лісічак, баравікоў і рыжыкаў упэўнены. Пакупнікоў пераконваюць у якасці тавара не словам, дакументам. Показываем людям, а как Показываете, же? да? Как же? Чтобы были уверены. Проба позавчерашняя сегодня тоже сдал, потому что говорят, что Надо каждый день. они меня уже все знают. Нужно знать, что покупаешь. Аказалася, да праверак прадукцыі на якасць тут на рынку ставіцца сур'ёзна. Па-за межамі яго сітуацыя іншая. Пратакол выпрабаванняў ёсць не ў кожнага прадаўца, таму упэўненасці ў такім тавары быць не можа. І наступствы самыя непрадказальныя. Набываць дары лесу ўздоўж аўтамабільных дарог, на вуліцах і ў іншых месцах без дакументаў не рэкамендуецца. І пакупка ў такога прадаўца толькі на свой страх і рызыку. У чэрвені-верасні ў вобласці было праведзена 475 пробаў грыбоў. Працэнт неадпаведных па змесце радыенуклеідаў цэзію склаў амаль 34%. По ареалу загрязнения это, как правило, это наши пострадавшие районы: Лунинецкий район, Столинский район, часть территории Пинского района и периодически то, что вот мы находим находки, это Драгичинский, Ивановский район. Самые такие активные, скажем так, грибы – это польские, которые накапливают радиоактивный цезий, сыроежки, приболотухи. Грыбы і ягады, сабраныя для ўласнага спажывання, таксама можна праверыць у лабараторыях Цэнтраў гігіены і эпідэміялогіі на бясплатнай аснове. Софія Бережная, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».